Янка Сіпакоў, сівыя ў пілотках. Вакол плошчы Перамогі, паабапал шырока, святочна ўбраная праспекта, у гутлівым натоўпе стаяла багата людзей. Жывы калідор. Ён разам з усімі стаяў і чакаў, як і ўсе, паглядаючы наперад. Калі ж яно пачнецца? Свята! Пачуліся ўзбуджаныя галасы. Едуць, едуць! І неўзабаве паказаліся першыя машыны. Ён адразу заўважыў нешта нязвычнае ў абліччах ветэранаў. І нарэшце зразумеў. Пілоткі. Старыя, выцвілыя на сонцы, вымытыя дажджамі, сушаныя ветрамі. Пілоткі на сівых валасах жанчын, пілоткі на палыселых чупрынах мужчын, як па-рознаму яны сядзяць на галовах. У аднаго фарсіста, па-заліхвацку. І зараз відаць, які гэта быў, ды і ёсць, весялун, які жартаўнік, які, урэшце, смелы чалавек. У другога прыпляскнутая. Нават ён яе надзеў, а яшчэ зверху прыціснуў далоняю. А вось у таго зусім нацянута на самыя вушы. Мусіць, як тады, на вайне. Мусіць, каб не чуць свіст куль і снарадаў. Ён не глядзеў, мабыць, дужа за сабою. Ён ваяваў, выконаў нелёгкую